Виталий Афанасьев, 17-20 Вадим Михалевич. Кирилл Писаров, 99-й номер. Ну, натуральным чином мы зараз уже кажем про резерв. Это голкипер надали. 8-й Максим Барсуков, 9-й Эдуард Тюнов, 10-й Владислав Воронин, 11-й Максим Шульга, Никита Камовска, 13-й Миколай Ермакович, 14-й, 23-й Руслан Харкун и 77-й Даниил Бабиш. Ну, одразу як тільки ми і агучили усіх основних діючих особ гэтых сустрэчы, адразу прагучаў і свісток Тимомашка. Таму да справы. Справа наступная. Узгадаю, што БЧ на дадзены момант не ўваходзіць у першую пяцёрку. Чыгуначнікі з 34 баламі займаюць пазіцыю надалей. У дадзеным выпадку мы ўсё ж такі кажам пра тое, што у гасцей зараз пазіцыя куды болей прыватна. У аховы Дынамо 41 бал. Але зразумела, што асабліва гэта датычыцца вось якраз топ-5. Мы кажам, зразумела, пра Вітэн, пра сталіцу, пра землякоў, пра сапернікаў па горадзе над Сожам. ВРЗ гэта першая тройка. Ахова Дынамо недалёка. Так што топ-4 па сутнасці, ну, хай будзе топ-5. Хай. Так, бо у Мінску все ж таки 39 балаў, калі ўжо так казаць па праўдзе. Пяцёрка камандаў, якія знаходзяцца вось якраз у гэтым дыяпазоне. Мы кажам зараз пра адлегласць літаральна ў 7 ачкоў. Гэта не так ужо і шмат, пагадзіцеся. Хаця турнір гэты так званы рэгулярны сезон, мы кажам пра некаторы кажуць гладкі сезон. Чэмпіянат імкліва падыходзіць да завяршэння, але трэба яшчэ згуляць. Ну і плюс да таго першыя ж удары па варотах. І тут я ўпэўнены, што у БЧ адзін з самых складаных матчаў напрыканцы сезона. І Артём Петухоў, і адпаведна ягоны візаві. Мы кажам пра Віктара Зубрыцкага. Ну, асабліва гэта датычыцца, на мой погляд, на дадзены момант галкіпера якраз дынамаўцаў могуць прабіць здалёк. І не дзіва, што першы удар па варотах нанёс якраз той, хто гэтыя самыя вароты павінен абараняць. Ну, натуральна, у сваёй гаспадарцы. Артём Петухоў, бясспрэчна, на дадзены момант адзін з найбольш яркіх гульцоў вось якраз на гэтай пазіцыі абаронцы. І не дзіва, што ён будзе пастаянна падключацца. Да, так умее гэта рабіць. Ён дастаткова хуткі, жвавы і з неблагім ударам. Так што па ўсіх канонах, калі пажадаеце, апошняга дзесяцігоддзя футзала галкіпер, які умее дзейнічаць на другой палове пляцоўцы, гэта справа. Ну, тут ужо адразу сходу на пачатку гэтай сустрэчы нас атрымліваецца роўна 1,5 хвіліны. Так і ёсць. Прайшло, і футбалісты БЧ открываюць лік. Гэта камандная камбінацыя, завяршэнне Еўдакімова, але аддаем належнае яшчэ і Новскому, не толькі яму, Роману Мокіну. 1-0. Упэўнены, гэта не апошні гол, гэта толькі пачатак. Віншуем Еўдакімова. БЧ наперадзе. І вы ведаеце, з гэтага пункту гледжання скажу, што для агульнай інтрыгі дадзенага супрацьстаяння вельмі неблагі зыход. Тым больш, што ёсць што даказваць ахове Дынамо. Праўда, трэба адзначыць, што каманда Ігнаціка на дадзены момант не можа пахваліцца, ну, класнай формы, калі ўжо казаць па праўдзе, ну, аптымальна. З улікам і вынікаў, ну, і, напэўна, заходзячы проста з гульні. Я не кажу, што там правал ужо, але, ну, Вітэн, зразумела, гэта моц. Зразумела, што каманды, якія знаходзяцца на версе табліцы, зараз стараюцца выйсці на пік. Напрыканцы гэтага сезону і на пачатку, адпаведна, плэй-офф самых важных галоўных матчаў сезону, але дома прайграваць Вітэну 1-7, як гэта і атрымалася у нас у папярэднім туры. Ну, калі ўжо казаць па справе, не варта было. Не справа, калі ўжо вызначаць гэты зыход. Тое, што датычыцца БЧ, я ўзгадаю, што у нас увогуле у папярэднім туры была цэлая серыя вынікаў, якія, ну, тур сам па сабе атрымаўся знакавым, адзін з найбольш выніковых. Дык-ось перамога над Барысавам, яна была, на мой погляд, запланаваная для каманды Саніцева, але здабылі яе не без праблем. Абыгралі
барысаўчан на іх пляцоўцы з лікам 4-3. Тым не менш, гэта максімум ачкоў, і БЧ такім чынам подтягивается до того ж Минска. Ну и сегодня ставка зробленая, зразумела, на перемогу. При всім при тим, зараз уже гості у атаці і блискучий футбол демонструє 23-й номер команди Руслан Гаркун. Ну, я не здивлений з уліком того, що менавіта його признали найлепшим гульцом сустрэч. Ну, гэта так, не вельмі-то і солодкая пілюля, калі ўжо казаць па праўдзе, за лікам таго выніку, які я ўжо азвучыў папярэдні. Прычым, па вядомых прычынах узгадаю, што зараз каманды гуляюць у рамках 22-го тура, але і ў таго і ў іншага калектыва. Гэтая сустрэча 21-ша. Зразумела, не тут мы звяртаем увагу на склады, па зноў ж такі вядомых прычынах мы кажам пра адсутнасць шэрагу футбалістаў і ў тым ліку тых, хто дыскваліфікаваны, напрыклад, у гасцей гэта Артур Абрамчук, Дміцер Філіпчык. Але самае галоўнае гэта спалучэнне, якія мы маем тут і зараз. І калі ўж так разважаць менавіта на гэты конт, на мой погляд, тут усё павінна быць вельмі блізка у сэнсе канкурэнтнасці. Таму тое, што зараз каманда Акова Дынамо ўжо саступае ў ліку 0-1, яшчэ ні пра што не кажа. Вось вам і адказ у выкананні Цёма Сейфу актыве. І таким чынам Віктор Зубрыцкі, памятаеце, першы удар у выкананні Петухова на самом пачатку гэтай сустрэчы. У выніку тады гэты удар быў небяспечным, але не зусім дакладным. У Віктора атрымалася наадварот. Удар пайшоў якраз непасрэдна ў створ варот, але Петухов правільна абраў пазіцыю і паспеў згуляць як след. Перадача на правый край, гэта ўжо другая чацвёрка у чыгуначнікаў Максим Конаў. Прычым узгадаю, што Конаў адзін з найлепшых бамбардзіраў каманды Осіновскага, напрыклад, таксама гульца, які не ў першай чацвёрцы увогуле 12 мячаў. У нас ужо другі мяч залятае у вароты Віктора Зубрыцкага, і такім чынам сваю справу робіць Максим Еўдакімаў. Адразу хутка Ігнацік, звышвопытны настаўнік, ну, наколькі я разумею, менавіта ён бярэ тайм-аут у час, бо пачатак сустрэчы ніяк не назавеш пазітыўна для дынамаўцаў. 2-0. Почему Бровкин вдвоем проигрывает? 3 минуты сыграли, 0-2, соберитесь. Ну, нам показывают лятушку, якую проводят гаспадары, а то, что вы чули, зразумела, тут да своих подначаленных старается догукаться, достукаться, коли пожадаете. Вобыдный Владимир Ігнатік. Собраться, ну, все хлопцы разумеют, что гэта азначае, что трэба зрабіць, але одна справа разумець, а іншая ўжо по ходу сустрэчы постарацца ситуацию выправить. Калі ўжо казаць так па праўдзе, ну, я не памылюся, калі скажу, што усе удары, што правялі гаспадары непасрэдна ў створ, 2 удары, гэта 2 галы. Максим Еўдакімаў, узгадаю, аформіў дубль, ўжо 2-0, насамрэч дастаткова сур'ёзная справа. Прайшло так меней за 4 хвіліны, так што чакаем, як адгукнецца каманда Дынамо Ахове. Першая чацвёрка на пляцоўцы, зноў правалы у абароне, калі ўжо казаць па праўдзе. Вольныя прасторы зноў даюць. Від паваротах Еўдакімаў чарговым разам б'е небяспечна. Зубрыцкі уступае ў гульню, але пры ўсім пры тым быў вельмі блізкі да таго, каб аформіць хет-трык. Па сутнасці ў гэтым сезоне, ну, вось такая спроба забіць 3 мячы за літаральна 4 хвіліны. І ну, я могу зараз памыліцца па статыстыцы, але у 8-га нумара БЧ, магчыма, зараз быў бы самы хуткі хет-трик у сезоне. Ну, з таго боку, што ён забіў ужо 2 мячы
на самом пачатку, на старце гэтай сустрэчы. Прычым у вароты вельмі сур'ёзнага калектыва гэта ўжо кажа шмат пра што. Тым не менш, натуральна мы разумеем, што яшчэ далёка нічога не ясна. Гэта толькі пачатак матчу, але пачатак даволі вясёлы. І Павел Кніга, зараз капітан БЧ, зноў уступае ў гульню, зноў нешта не ладзіцца. У гасцей Віктор Зубрыцкі мяч выбіваў, Кніга нагу падстаўляў і якраз ад капітана БЧ мяч пайшоў за межы пляцоўкі. Кніга бясспрэчна вопытны, класны гулец. Павел даволі часта, менавіта тады, як калі трэба, калі бываюць і, зразумела, і крызісныя эпізоды ў сустрэчы, тады, калі трэба ўзяць ініцыятыву на сябе, у яго ёсць вось гэтая чуйка, знаходзіцца у патрэбны час у патрэбным месцы. І вось якраз накіроўваючы мяч з блізкай адлегласцю ў вароты, гэта ягоная справа. Ну і плюс да таго, ён, зразумела, як і ўвесь БЧ, па сутнасці, у неблагіх кандыцыях. І калі мы казалі ўжо перад стартавым свістком на старце сустрэчы пра расклад сіл і адзначалі, што чыгуначнікі знаходзяцца за межамі першай пяцёркі. Мы пры гэтым падкрэслілі той факт, што гаспадары зноў ж такі адштурхоўваючыся ад той гульні, ад вынікаў камандаў, неблагія шансы маюць на перамогу. Першы фол толькі зараз зафіксаваны. Гэта таксама варта звярнуць увагу. Падобна бывае не той, што зрэдку, але не так ужо і часта. Тым больш, што зараз ужо 2-0. Здаецца, што дынамаўцы павінны былі прэсінгаваць, павінны былі у адзінаборстве выступаць болей агрэсіўна. Шмат, што дазваляюць гаспадарам. Факт, яны і гэтым і карыстаюць. Кніга бярэ мяч пад кантроль. Вось зараз, канешне, зараз крыху раней трэба было рабіць перадачу капітану БЧ на Еўдакімова, у якога проста выбух нейкай актыўнасці на пачатку сустрэчы. Літаральна паўсекунды раней. І я ўпэўнены ў тым, што 8-й нумар БЧ ўжо выбегаў бы сам-насам з Віктарам. Ну і, магчыма, быў бы варыянт хет-трыку таго самага, пра які мы тут што казалі. Я не здзіўлюся, дарэчы, што у 8-го нумара каманды Савенцева хет-трык будзе аформлены яшчэ да перапынку. Но пры такім ходзе падзей. Правал у Аховы Дынамо. І, зрэшты, у гэтым сезоне, мне так падаецца, гэта адзін з найгоршых стартаў увогуле па гульні дынамаўцаў. Нейкі недонастрой, тут мы можам толькі узгадваць, што зараз адбываецца. Трэба час, трэба падтрымаць мяч, на мой погляд, у тым ліку і такім лідарам, і вельмі тэхнічным, класным гульцам, які, дарэчы, мы пра гэта таксама казалі, у неблагіх кандыцыях зараз знаходзяцца напрыканцы красавіка. Гэта Гаркун. Ну а у нас вольныя вароты, і выбегае Віктор Зубрыцкі наперад. І што у нас будзе надалей? Сутыкнуліся адзін з адным, нешта. Ой, чырвоная картка, сам яшчэ і губу сабе разбіў. Я не ведаю. Я так мяркую, што дынамаўцы ўсё ж такі гэтую ноч правялі як трэба спартсменам. Спалі ўсё як належыць. Но просто назову рэч сваімі імёнамі. Суцэльны бардак просто у Аховы Дынамо. Што адбываецца з камандай, не разумее і сам Ігнацій. Ну вось вам, калі ласка, асноўных галкіпер ужо страцілі. Натуральна, гэта фол 100%. І ў гульню вымушаны зараз у такіх умовах уступіць Кірыл Пісарук. Але тут справа не ў гэтым. Зараз вось дачакаемся зыходу гэтага стандарту. Вернемся да эпізода, які, магчыма, будзе ключавым, але насамрэч на дадзены момант найбольш красамоўны з пункту гледжання характарыстыкі гульні Дынамо. Правал, просто правальны старт, адназначна. Ну што, хто будзе біць? Еўдакімаў-то побач. Кірыл Сіновскі, найлепшы бамбардзір БЧ, магчыма, зараз. Ён, дарэчы, першы удар можа нанесці па варотах. Ну і, натуральна, пэўным часам дынамаўцы будуць гуляць у меншасці, толькі ў траях на пляцоўцы.
Такі ёсць, сямёрка б'е і прамахваецца. Мне так падаецца, што лепей бы ўжо б далі у Михаілу Еўдакімову, якога зараз на старце ладзіцца ўсё. Ну дык вось, вяртаючыся да папярэдняга эпізода, магчыма, будзе яшчэ паўза. Мы і на паўторы, зразумела, гэты важны момант пакажа, пакуль дачакаемся. Зноў выпаду, зноў удары, зноў у бок варот і не проста ў бок, а ў створы Еўдакімова. І першы сейф пасля выхаду на пляцоўку Кірыла Пісарука. Промах, натуральна тут. Нічога асаблівага не адбылося. Сейф па нумарам 2. Пісарук і на гэты раз ужо прабіў 7-й номер. Кірыл Сіноўскі. Перадача на левый край і, карыстаючыся яшчэ і сваёй колькаснай перавагай, реалізуюць свой эпізод чыгуначнікі. Павел Кніга. Такім чынам 3-0. Ужо 3-0. За крыху болей, чым 6 хвілін. Ну, 6-15, калі пажадаеце. Ну, гэта правал для аховы «Дынама». Шчыра кажучы, мала хто чакаў, што дынамаўцы так распачнуць гэты матч. Проста бязглуздая гульня. Прычым, разам трэцім ужо кажу, будзе яшчэ магчымасць, я так мяркую, мы прадэманструем той эпізод, які прывёў да выдалення асноўнага галкіпера. Я маю на ўвазе Віктора Зубрыцкага. Зараз Кірыл Пісарук абараняе вароты аховы. Усё распачалося якраз з памылкі непасрэдна ў цэнтры. Зноў вольныя зоны. Праз цэнтр прарыў. Выбягае Віктор Зубрыцкі. Хаця, калі я так узгадваў, не магу сказаць на 100%, калі памяць не падводзіць, побач быў таксама і таварыш па камандзе. Ну і плюс да таго, вось, напрыклад, гэтае сутыкненне, падаецца, там з Віталем Афанаськавым, яшчэ і паспеў невялічкую траўму атрымаць Зубрыцкі. Нешта зусім незразумелае у дынамаўцаў на пачатку гэтага матчу. І для белаблакітных, ну, зрэшты, белаблакітныя зараз у нас сёння гаспадары. Ну, тут рабочы эпізод, Мокін проста ўляцеў у Кірыла. На шчасце для галкіпера аховы «Дынама» ўсё абышлося. Ну, дык вось патрэбен проста час. Зразумеў, правал, катастрофа, 0-3. Але для міні-футбола бывае, што і 0-5. І розніца ў 5 мячоў. Гэта яшчэ не варыянт проста здавацца. Тым больш, што наперадзе нават у першым 13 хвілін. Бо па патэнцыяле, бо па гульні аховы «Дынама» я лічу пакласць каманды, што і ў гэтай сітуацыі можна і варта сітуацыю, гэтую самую становішча, з гэтымі лічбамі на табло паспець выправіць. Ну, а чыгуначнікам не вельмі захапляцца такойчымі дзеяннямі ў тым ліку. Нервуюцца госці. У тым ліку гэта датычыцца і лідара Руслана Гаркуна. Проста шчыра адштурхнуў саперніка ў працэсе гульні. Настрой і эмоцыі футбалістаў Ігнацікам зразумелыя на 100%. Ну што, адказ і уся гэта энергія, калі пажадаеце, тая самая міні-футбольная злосць, яна павінна быць накіраваная ў патрэбу рэчы, утрымаць у межах і рэалізаваць гэта ўжо непасрэдна ў гульні на максімальным тэмпе. Магчыма, таксама дастаткова жорстка ў адзінаборствах, тым не менш у межах правил, не без ветра. Ну і не дзіва, што якраз Гаркун стараецца ўзяць на сябе роль лідара ў гэтай вельмі складанай сітуацыі. Зноў ён з мячом, пакуль тут і на кароткай перадачы працуюць. Там жа недалёка Эдуард Цюнов. Гэта другая чацвёрка дынамаўцаў. За Гаркуном, зразумела, асаблівы прыгляд, а Максим Конаў таксама. Ну і вядзе барацьбу Даніэл Бабіч. Удар па варотах, рыкашэт, ну, гэта Цюнов быў. І магчымы быў варыянт, што у выпадку, конечно, у выпадку шанцавання, рыкашэту, мяч мог бы апынуцца ў варотах Петухова. Вось, пад мае словы мы бачым, хаця нейкія намёкі на правильную реакцию на то, что отбылось на початку. И с близкой отлеглости постарался уже Бабич переправить мяч в ворот. Все ближе и ближе до цели. Не могу сказать, что на 100% там звыш. Острый эпизод, але натурально. Вот, попередний момент зараз уже Бабич постарался накировать мяч с близкой отлеглости. Так что еще во всех сенсах
не вечер. Тем не менш, 3-0. Настрой у гостей натуральна змрочны. Ну, бывае, калі я казаў пра тое, як правялі гэтую ноч пры падрыхтоўцы да гэтага матчу дынамаўцы, зразумела, гэта быў на 100% жарт, але калі ўжо казаць пра тое, што мы з вами ўбачылі, ну, магчыма, і часткова жарт. Бывае у спорце увогуле, міні-футболе, у прыватнасці, так, распранальна ўсё было нармалёва. Выйшлі на пляцоўку і вось такі пачатак. 3-0. Узгадаю, Максім Еўдакімаў забіў двойчы. Першы, другі мяч аформіўшы дубль. Дарэчы, быў вельмі блізкі да хет-трыку. Але трэці мяч пакуль апошнім забіваў у гэтым матчы Павел Кніга. Перавод налево, і мяч пайшоў ужо за межы пляцоўкі. Стандарт ужо на карысць гаспадароў. У Кнігі зараз на дадзены момант 18 мячоў. Павел праводзіць 22-ю сустрэчу. І узгадаю, адзін з найлепшых бамбардзіраў Асіноўскі. Пас пяткай, ну, гэта не той варыянт, не той перыяд у матч, калі варта гуляць менавіта так. Вытанчана. Ну, калі б, конечно, перадача дасягнула партнёра, мы маглі б зараз ужо Іраклія і ўзнагародзіць добрымі словамі. А так у выніку проста страцілі мяч. Іраклі Маградзе, узгадаю, капітан аховы Дынама. Владислав Шыла. Ну, ось апошнім часам хвіліны, напэўна, 2-3 ўжо праводзіць на пляцоўцы. Як смела, да? А могуць сабе дазволіць чыгуначнікі дзейнічаць менавіта такім чынам. Ось Артём Петухов 3-0 вядуць, гульня ідзе на пляцоўцы. Зараз адны з лідараў, тым ліку і Асіноўскі. Сергей Астартах, а вось ён ужо страчвае мяч. Правда, Петухов уже вярнуўся на заходную пазіцыю. І яшчэ адзін эпізод, ужо 3 эпізоды ля варот другога нумара чыгуначнікаў. Пасля таго, як лік стаў 3-0, і варыянт з варыянтамі, так бы мовіць, усё бліжэй да голу у вароты гаспадароў. Ну і плюс, я скажу так, вось гэтае падключэнне Бабіча робіцца ўсё болей небяспечным. Ну, Даніл стараецца гуляць як мага бліжэй да лініі варот. Бліжэй нават, чым той самы педачок, і зноў страта. Уй-уй-уй-уй. Як можна было прамахнуцца з гэтай пазіцыі? Упэўнены на 100% такія думкі зараз у галаве Маградзе. Дынамаўцам вельмі патрэбны гол. Уже 4 разы запар яны б'юць па варотах чыгуначнікаў. І тут ужо пайшла серыя памылак у выкананні гаспадароў. Блага для іх, што Кірыл Асіноўскі вярнуўся назад і мяч узяў пад кантроль. Вясёлую сустрэчу мы з вами назіралі у першыя 10 хвілін. Цікава, што будзе надалей. Ну, а тое, што дынамаўцы з патэнцыялам на адказ, мы цудоўна разумеем. Праўда, шмат фаляць, нічога дзіўнага тут няма. З улікам настрою каманды зараз Ігнаціка. Ну, за жывое зачапіла. Глядзім далей. 3 фалы. 3 фалы у дынамаўцаў. Пакуль, дарэчы, у гаспадароў ніводнага парушэння правілаў. І таксама, вось, вы ведаеце, такая статыстыка, на якую варта трымаць ва ўвазе. Адкідка назад. Петухов зноў, ну, на гэты раз ужо крыху болей асцярожна дзейнічае, бліжэй да цэнтральнай лініі. Падышоў і на Івана Ноўскага і адразу вяртаецца назад. У нас Петухов, дарэчы, у гэтым сэнсе спін, Петухов, гэта вось якраз галкіпер, пра што я казаў, які любіць і умеюць гуляць менавіта такім чынам. Дзеля таго, каб дзейнічаць менавіта так, трэба вось мець і падобны стыль, бо у міні-футболе галкіперы бываюць розныя, правда, у свае часы ў футзале былі, напрыклад, такія традыцыі, і немало было такіх варатароў фактурных. Былі галкіперы там вагою за 100 кілаграмаў, гэта факт, па 120 былі. Натуральна, ім не справа было выходзіць са сваёй пазіцыі. Атака Б6 з блізкай адлегласці і дастаткова небяспечна. Смелая гульня Паўла Кнігі, але побач тут быў удар Цюнов, які сапраўды
цікава у гэтым сэнсе, сачыў за сапернікам і абодва гулялі непасрэдна ў мяч, але маглі згуляць і галава ў галаву, бачыце. Ну, на шчасце, ўсё абышлося ў гэтым сэнсе, ну, эпізод быў небяспечным. Што тут, ці то нейкая замена, ці то нейкая пауза патрабуецца, што адбылося? Не, ўсё нармалёва, і неблагі Пісарка. Варыянт якраз уводу мяча у гульню рукою, правда, недакладна і дастаткова моцна. І адказ Артёма, прычым таксама закінуў мяч ужо практычна да валоданняў гасцей. Узгадаю, што Віктор Зубрыцкі дыскваліфікаваны за фол апошняй надзеі. Еўдакімаў. Перадача на кнігу. Удар Паўла, аут. Вось так страцілі асноўнага галкіпера. Рэалізавалі большасць футбалісты БЧ. Кнігу, узгадаем, забіў у вароты ўжо Кірыла Пісарука. Жудасны пачатак для аховы Дынамо, таму я скажу, напэўна, найгоршыя першыя хвілін 5-7 у гэтым сезоне ў гасцей. Чаму? Не могуць яны растлумачыць. Еўдакімаў. А вось якраз у гаспадароў увогуле і ў некаторых футбалістаў БЧ ў прыватнасці гульня здорова ідзе. Вось, напрыклад, бярэм Еўдакімова. Так вось трымаю ў галаве пэўную і персанальную асабістую статыстыку, ну, дык вось у Еўдакімова ніводнага промаху па варотах. Нездарма, што ён зараз пакуль найлепшы ў нашым такім лакальным спісе бамбардзіру. 2 мячы мае, аформіўшы дубль на пачатку сустрэчы. І удары 4 як мінімум ужо нанёс, усе ў створ. Фол, і гэта магчымы варыянт 4-га ўжо парушэння правіл. І звяртаю вашу увагу, яшчэ 8, практычна 8,5 хвілін да канца. 4 фалы ў Дынамо. Што тут ужо казаць? Правальны першы тайм. Ну, быў такі эпізод, так, адрэзак сустрэчы, калі насядалі на вароты Петухова. Забіць, правда, не ўдалося, але што мы зараз з вами маем? Вось на зыходзе крыху болей, чым 11 хвілін і 30 секунд. 3-0 выдаленне і 4 фалы. Пры ўсім пры тым, што у каманды Савенцева ніводнага парушэння правіл. Ну, з БЧ, вы ведаеце, такое бывае. У гэтай каманды пры розных настаўніках, пры розных складах тайм на тайм не даводится. Звычайна так вось першы тайм не вельмі упэўнены, а на кантрасце другі класны. Ну, тут іншая справа. Ну, немногія меркавалі ўсё ж такі. Я казаў пра тое, што у БЧ болей шансаў на перамогу, але тое, што вось мы з вами ўбачылі у першую чвэрць гульні, а узгадаем, у міні-футболе час чысты ў гэтым сэнсе. Ну, гэта такая навіна з пазнакай мінус адназначна для яшчэ раз узгадаю, такі цягне назваць іх белаблакітнымі, але белаблакітны у нас зараз непасрэдна ў гэтай сустрэчы гаспадары. Перавод на левы край, Ноўскі паспяваюць яго накрыць. Ну, вось гэтая першая чацвёрка робіць справу. Павел Кніга, Максім Еўдакімаў, Іван Ноўскі, ну і, зразумела, Роман Мокін. Еўдакімаў падключае Петухова. Артём, дарэчы, першым быў, хто нанёс удар па варотах у гэтым матчы. Усё разыгрываецца Еўдакімаў, і вось вам ужо і 4-й гол. Дынамаўцы, вы маеце мяч сеткі. Павел Кніга 4-0 афармляе дубль. І такім чынам побач з Еўдакімавым Павел і Максім у поўным парадку. Ну а гарыць сінім пламенем Дынамо пакуль. 4-0. Ну і падлічваем статыстыку на агульную статыстыку гэтага сезона. У Паўла зараз у нас атрымліваецца 19 галоў. Не здзіўлюся, калі такую прыгожую лічбу яшчэ аформіць у 20 мячаў. Ну, гэта паказчыкі проста шыкоўныя, бездакорныя. Зноў страта мяча, ну, дазваляе сабе Савенцев ўжо кідаць у бой і глыбокі рэзерв. Той же Максім Нечаев зараз упершыню ў гэтым матчы з'явіўся на пляцоўцы.
ногами мяч. Отбивает Артем. Петухов. Закидывая наперед, одразу знаходить партнера. Откидка назад. А ось там уже все перекрыто. Кирилл Синовский чекав передачи з боку Владислава Шила. Ну а пас Петухова накидывался как раз на 23-го номера был вельми неблагий. Успевают чыгуночники вернуться назад. При усім при тим, что ось у нас так драматично складываются події, не так уже и шмат пауз. У гэтым сэнсе прыемна знаць, што гульня не брудная, хаця і вельмі нервовая, і тут гасцей, конечно, можна лёгка зразумець. Я наўмысна не вяртаюся вось якраз да тэмы адсутнасці шэрагу вельмі вядомых гульцоў у складзе той ці іншай каманды, бо падкрэсліваю, з пункту гледжання складу у гэтым сэнсе пэўная раўнавага ўсё ж такі ёсць у Савенцева і Ігнаці. Так что тут проблема не в этом для «Динамо». Однозначно. Психология, настрой. Тасуе складывалось уже Вадим Михалевич. Давно его уже в справе не бачили. Ну, это первый квартет. Первая четверка у гостей. Баньков, Маградзе, Афанаськов и Михалевич. Але давайте узгадаем, что как раз другая четверка. Ну, по сутности... Менавіта яна і стварала ўсе моманты, што мы з вами назіралі ля варот гаспадароў. Ось вам. 13 хвілін, 19 секунд па сутнасці прайшло. Наперадзе адпаведна, ну, приблизно 6:40. 5 фалоў «Динамо». Ну, хто тут скажа, што гэты першы тайм дадзенай сустрэчы гасцям занесеш у актыў? Ніякім чынам. 5 фалов. Калі хто не ведае, калі хто не ў курсе справы, гэта адзін з найбольш вядомых правілаў. Наступны, любы наступны фол дынамаўцу прывядзе да прамога удару па варотах. Стандарт будзе. Таму вось гэта мяжа 5 фалоў. Чаго толькі не бачыў у сваёй багатай кар'еры Владимир Ігнацік, Владимир Осіфович зараз у галаве, напэўна, складвае пэўны спіч да каманды, да калектыва, бо ён цудоўна разумее. Справа тут не да настрою. Просто развалілася каманда у першай палове. Пастаралася так неяк так адгукнуцца на сітуацыю, адрэагаваць. Калі б, напэўна, удалося такі накіраваць мяч у сетку, у Даніла Бабіча былі шансы. Магчыма, і па-іншаму крыху ўжо зараз бы дзейнічалі болей спакойна, а выніку 4-0. Без вялікай рызыкі памыліцца. Скажу яшчэ раз, гэта найгоршы, напэўна, першы тайм у тым ліку гасцявых матчаў «Динамо» ў гэтым сезоне. Усё ж такі калектыў, давайте не будзем пра тое забывацца, на пачатку гэтага тура ахова «Динамо» ў першай чацвёрцы. Так, ну, серыя вось за апошніх 5 матчаў 3 паражэнні, 2 перамогі, але па сутнасці у таго ж Мінска, напрыклад, тая шкада болей за тое, футбалісты Мінска, напрыклад, у папярэднім туры сваю сустрэчу прайгралі. У атацы чыгуначнікі не вырашыліся на удар, тым больш, што зараз далёка не асноўная чацвёрка у справе. Хаця футбалісты бясспрэчна кваліфікаваныя і вопытныя. Владислав Шила, Сарок. Ну а вось той момант з выдаленнем Віктора Зубрыцкага, як я ўжо казаў у рэпартажы, магу яшчэ раз паўтарыцца, ён стаў самым такім красамоўным з пункту гледжання характарыстыкі гульні «Динамо». Ну што, кніга, і вось і кніга прамахваецца. Ну, будзем так казаць, гэта так нейкая алаверды капітану. «Динамо», памятаеце, як прамахнуўся Маградзе са звыш класных в гэтым сэнсе патэнцыяльнага становішча ў кнігі. Не горш было, тым больш, што мы призвычаліся да іншага футбола ў сэнсе результатыўнасці Паўла. Я ўжо казаў пра тое, што ўсе ягоная гэтая чуйка адным дотыкам накіроўваць мяч з блізкай адлегласці ў сетку, гэта ягоная фішка, калі пажадаеце. Ну і тут, хто яму тут перашкаджаў? Ніхто. Двума дотыкамі мяч працаваў, адразу прабіў па варотах і прамахнуўся. Ну, гэта не зусім уласціва Паўлу. Упусціў шанс аформіць хет-трик. Мы ўжо
прагназавалі, што да перапынку той жа Максім Еўдакімаў можа гэта і зрабіць, а так атрымалася, што кніга, дарэчы, не толькі хет-трык, але і адпаведна ўжо 20-й мяч у сезоне. І ўсё ж такі ёсць вера, ёсць яшчэ надзея ў дынамаўцаў. Магчыма, на другі тайм, я не ведаю, што тут уже напрыканцы 5 хвілін засталося, тут для дынамаўцаў галоўных не спаліць, яшчэ раз. Дачакацца перапынку, там ужо паслухаць і Владзіміра Іосіфавіча, ну і паслухаць саміх сабе унутры там у галаве і настроіцца ўжо на працяг сустрэчы. І яшчэ раз гэта я падкрэслю, патэнцыял дзеля таго, каб, ну, па меншай меры захаваць твар, у гасцей, бясспрэчна, ёсць. Але рэалізаваць яго ўжо непасрэдна ў сустрэчы, ну, убачым. Духоў, ну, а чыгуначнікам зараз, канешне, гуляць адное задавальненне. Усё ладзіцца. Яны, напэўна, і самі не чакалі, што так лёгка удасца выйграць гэты першы тайм. Я сам з упэўненасцю кажу, што першую палову гэтага матчу 22-го тура чыгуначнікі выйграць. Пакуль не мы па ўражанні ад першага тайму можам гэта сказаць са 100% упэўненасцю. Падзенне кніга апынуўся на абадлозе, зараз звяртае ўвагу суддзяў на тое, што, маўляў, было парушэнне правіл, але болей за тое гульня працягвалася, і капітан БЧ ўжо у адпаведнай позе гарызантальнай мог накіраваць мяч у сетку. Ну, а потым ужо, напэўна ж, ніякіх прэтэнзій суддзям і не выказваў. Тым не менш, зноў прамахнуўся. Прэсінгуюць Еўдакімова, той не дазваляе сабе памыліцца на Новскага, тым не менш высокі прэсінг. Па-ранейшаму з боку гасцей Даніл Бабіч. Як я ўжо казаў, у такіх выпадках для камандаў вельмі важна проста хаця б патрымаць мяч. Гэта ўсё разважаю з пункту гледжання псіхалагічнага стану мінчан. Патрымаць гэты мяч, супакоіцца, папрымушаць саперніка гуляць без мяча. Тым больш, што, зразумела, калі лік уже нават стаў 2-0, 3-0, каманда Савенцева стала дзейнічаць у больш ступені на контратаках. З галавы саперніка здымае мяч Артём. На сваё бачэнне, ну, чыста рабочы эпізод. Даніл Бабіч гэта ўсё цудоўна разумее. Бабіч! Крыху раней трэба было рабіць перадачу. Перавод на правы край. І Аркун. Пасуе на партнёра. Владислав Воронин. Пайшоў мяч. Пайшоў за межы пляцоўкі. Вось цікавая справа ў міні-футболе, у футзале заўсёды вось гэтая мяжа паміж 5-м і 6-м парушэннем правіл. Даволі часта бывае, што 5 фалоў каманды могуць набраць і калі яшчэ 10 хвілін не прайшло. Але потым звычайна стараюцца і дзейнічаюць нармалёва, і з прэсінгам, і ў адзінаборствы уступаюць, але не парушаюць правілы болей. Ну, вось гэта, як кажуць, у падкорцы, так, на ўзроўні аўтаматызму адкладваецца у галаве любога вопытнага футбаліста на пляцоўцы. Крыху болей за 3 хвіліны да перапынку. Перавод направа. Афанаськаў, дарэчы, ну, ніводнага пакуль удару па варотах не нанёс. Уступление Кирилла Писарука у матч, ну, провален однозначно не назовешь, хотя ему довелось все ж таки вымать сетки, вымать мяч, где-то мы кажем уже про 2 голы, как минимум. Писарук 10-й матч проводится в этом сезоне. И он из тех футболистов, які смело так может дзейнічаць непосредственно у атацы. У гэтым сэнсе, ну, на кантрасце зусім іншы стыль гульні у параўнанні са сваім калегай.
у складі БЧ. Іраклі допомагає у обороні. Ну і зрешті мені так само подалося, все ж таки м'яч пройшов менавіта ад Ягонін Сергія. І користається своїм шансом, своїм правом на тайм-аут Савінцев. Тут цікаво Ігнатіка почути, насамперед. Так станем. Они плюс-минус будут играть здесь, да? 2-1. Кирилл, ты в зону Черпака. Вот сюда отходи, ближе к середине. Смотрите. Здесь надо пойти правая нога. Да, Серый, Стертак, ты на лоде. Серый. Влад, Шила, ты вот сюда, смотри. Ты вот сюда идешь, в дальний. Я. Да. Ага. Ты ныряешь вот сюда, по пяточку. Если здесь, видите, все закрыто, будет открыто вот здесь. Потому что этих игроков тогда Кириллу сюда, да? Да, да, да. Леонидович, можно момент? Стоп! Пардос! Серый! Пацаны, они когда натягивают человека, он мне, блядь, блок ставит просто. Игрок, выталкиваете у меня, когда с фланга кто-то натягивает, мне последний блок ставит. Послухали тут господару, у тим ліку і Артем виказав партнерам свої пожадання. Зрозуміло, тут голкіпер Павлова команди, але все ж таки не вся команда. Треба і свою справу в обороні виконувати з полявим. Стандарт. Під удар, зрозуміло, одразу. Під удар, правда, гэтым за ударом докладом не назовеш. 2,5 хвилини. До скончання кошмару Динамо. Правда, тільки перші 20 хвилин основного часу. Ну что мы с вами бачим? Конечно, календар непростый непосредственно в этом отрезку на мяжи красовика и мая. С Витеном тем же дома. Зараз уже на выезде з БЧ, але зараз ми просто ще і підлічуємо, наприклад, гэтых 3 таймів. У виніку приграють динамовці гэты отрезок з ліком 1-11. У будь-якому випадку, як би там не складувалися події, можна виграти зустрічу 7-6, але така кількість там шоу, що команда пропустила, це завсёды підстава для розбору. Ну, а зараз так тим більше. Мне тлумачення одно. Ми тут знову ж таки не кажемо про певні страти у складах. Ми кажемо про недохоп психології настрою. Нечто то, що раціонально насамрэч не розтлумачиш. А ось якраз БЧ просто господари гуляють свою моц, свою силу і користаються ось гэтымі хибами, серйозними проблемами у гэтым сенсі гостей. Так що виграють суцільно по справі. Право. Владислава Шила, Кирилл Осиновский. Шила вольный, однако просто тягнуть час по сутности футболисты белоблакитных. Книга так само на пляцовці показує, що ён вольний, Кирилл, і б'є по воротах. І тут знову шансує по сутності. М'яч просто відскочив від книги. Ну і відворотний бок у нас у цьому сенсі для Павла. Шансування 100%. Ён упускає, коли я не помиляюсь, уже 3-й класний епізод запар. Йому це зовсім не властиво. По сутності, коли так казати по справі, максимум ще і Ясиновському перешкодив. Тим не менш, книга ось гуляє менавіта таким чином. А у нас страта м'яча і варіант 5-го голу не упускають. Господари Івановський. Івановський робить лік просто ганебным для Динамо, на мой погляд. 5-0. Разгром. Разгром гостей. Ну, чекав, що перший тайм може застатися за БЧ, але то, що просто знищаються команду Ігнатіка, ось гэта новина. Два дублі. Максим Євдокімов, Павел Книга, ну і зараз уже Новський. Як здорово працює гэты основний квартет. Спецнага Савінцева. Все, гульцы стартовой четверки. Ну ось уже у Аджаї Пісарок іде наперед. Сподівання, що йому допомогуть дві дев'ятки на спині. Ой, на Грецьке покуль не отрымливается.
Роман Мокін уступіў гульне, дарэчы, падалося, што ад яго мяч пайшоў за лінію ворот ад Даніла Бабіча. Факце аднаго з найбольш актыўных, дарэчы, гульцоў у складзе белаблакітным у першым тайме. Ну што, 6-0, кніга? Не. З другой спробы ўжо перакінуў і галкіпера, і абаронцу Павел. Што адбываецца, што атрымліваецца з «Дынамо», цяжка сказаць. Ніхто не адкажа на 100%. Чаму такі зараз, менавіта зараз у гэтым перыядзе сезону такія праблемы ў абароне ў першую чаргу. Дынамаўцы прапусцілі дагэтуль, нямала, я не кажу, што мала. Напрыклад, тая ж Сталіца прапусціла столькі ж, 50 мячоў. Але ўсё роўна, калі б так гулялі ўвесь сезон, былі б, 10 там, за межамі першай дзесяткі. І, напрыклад, як у Барысава за сотню прапушчана. А зараз на дадзены момант у аховы «Дынамо» 54 у свае вароты, 68 забілі. Розніца не такая ўжо і уражлівая для каманды, якая перад стартам гэтага тура замыкала першую старту чацвёрку. Ну што, 20 хвілін ганьбы для аховы «Дынамо». Каманда просто праваліла гэты тайм. Прычым, яшчэ раз падкрэслю, што я не здзіўлюся, калі гэты перапынак пойдзе на карысць камандзе Ігнаціка. І на кантрасце зусім іншы футбол мы убачым у выкананні гасцей. Ёсць такая надзея. А пакуль віншуем БЧ з упэўненай перамогай у першай палове 5-0. Один друг всегда подставит плечо. А один тариф объединяет домашний интернет, мобильную связь, онлайн-кинотеатр и даже смартфон за 10 копеек. Боль, жжение, дискомфорт. Симптомы острого геморроя. Проктавен применяется в качестве симптоматического средства в комплексной терапии геморроя. Проктавен – помощь в решении деликатной проблемы. День рождения – это праздник, который мы хотим разделить с любимыми. Умножить радость и улыбки, чтобы их стало больше, намного больше. Делимся праздником. Скидки до 26% на смарт-девайсы в честь дня рождения А1. Стрельба из лука – это искусство, требующее концентрации, точности и терпения. В момент выстрела ты должен слушать свое сердце и доверять своим навыкам. Если заканчиваются силы, помни, начинается характер. Смотрите спорт на телеканале «Беларусь-5». Континентальная хоккейная лига. Кубок Гагарина. Полуфинал. Первый матч. Обе команды затратили максимум усилий для прохода в эту стадию. Ярославцам пришлось даже играть второй овертайм в 7-м поединке. Теперь новое испытание.
Удачно ли оно начнется для лучшей команды регулярного сезона? «Локомотив», Салават Юлаев. Смотрите в воскресенье в 16:25 в прямом эфире «Беларусь-5 Интернет». Казан через партнера тоже пытался до двоих нападающих шагу доставить и бросок с очередной попытки. Все-таки Иван Косаренков забрасывает, заводит эту шайбу в ворота Молодеченского «Динамо». Ну, какой? С третьей, да, получается, отличается сегодня. Все шикарные были моменты, все. Но опять же, ошибка на своей синей. Добрая была победа над «Металлургом». 3-2 на старте четвертьфинальной серии, но тогда не получали решающий шаг. Да, 4 минут остается до завершения второго периода, когда Витязь сокращает отставание. И это Остапков, он отличался в прошлой игре. 1+1 у него, 2+2, соответственно, по плей-офф, но теперь уже 3+2. Давайте смотреть, как хозяева все-таки сумели первую свою шайбу оформить в этой встрече. Не прочувствовал этот момент Захар Полищук. Бейзак. На дальнем пустые. И все-таки этот пожар завершается голом. Да, надо было выбрасывать шайбу просто за пределы зоны. Здесь, конечно, у Гомеля рано или поздно это все должно было именно так завершиться. Я сейчас смотрел здесь раз на движение и затем на пустые Вильданова шикарно. Что можно сказать? Конечно, ошибся Кочеловский. Вот тут, я не знаю, опыт это или отсутствие опыта игры центра. Ну куда вышел? Да, вычеркнулся и Бейтек на движении поймал. В противоходе, конечно. Ширины этой атаки сейчас дает Гомель. Евгений Сапельников в зону вошел, бросил мимо, шайба полетела.
Цупхи. Назар Цупхи в 9. Назар Цупхи в 9. Бросает и поднимает на ноги. Гомельский ледовый дворец. 3-2. Назар Цупхи. Победа Гомеля в первом матче. Бросок точный. Вот Анушкина позволил сделать счет 2-2, но и гол в овертайме. Такой нужный и важный для Гомеля. Назар Цупхи. Собственно, быть на игре лично, но она того, друзья, стоит. Шикарный момент возникает. Металлурга и хозяева открывают счет. Но это мастерство в чистом, я бы так сказал, в полном виде. Сергей Костицын. Пауза гроссмейстерская, исполнение идеально. Пауза великолепная. Передача также своевременная на него и никаких шансов для голкипера, который хорош в этом противостоянии с Жлобиным. Максим Лобский, у него, собственно, как и у Сергея Большакова. Смотрите спорт на телеканале «Беларусь-5». Футбол. Чемпионат России. 26-й тур. Самарцы наладили конвейер по набору очков и чуть отдалились от опасной зоны. Газовики тоже не без удачи провели последние игры. Богатая на голы игра первого круга в исполнении этих команд имеет право на повторение. Вполне. Крылья Советов. Оренбург. Смотрите в воскресенье в 13:55 в прямом эфире. Боль, жжение, дискомфорт. Симптомы острого геморроя. Проктавен применяется в качестве симптоматического средства в комплексной терапии геморроя. Проктавен – помощь в решении деликатной проблемы. На даче нужно отдыхать. И отдыхать с комфортом. 7771. Большой выбор беседок. Беседка «Астра» с бесплатной доставкой в любой уголок Беларуси. Есть рассрочка от магазина, без банков и переплат. Гарантия качества – это деревянные скамейки и стол из толстой доски. Прочный оцинкованный каркас с усиленными стойками. Качественный поликарбонат. Много выгодных покупок. Звоните прямо сейчас. Бесплатная доставка по Беларуси. 7771. Звонок бесплатный. Все, что нужно знать о белорусском и мировом спорте, мы собрали в одном месте. Трансляции, новости, аналитика, прямая речь, яркие видео. Присоединяйся. Ежедневная привычка. Sport5.by. Весь спорт здесь.
Час вяртаемся да справы для прагляду прамым эфіры нашага тэлеканала другога тайма паядынку 22-го тура чэмпіонату краіны па міні-футболе БЧ супраць Аховы Дынамо. І калі хто не ведае, бачыце, працягваецца яшчэ па-ранейшаму рабочая лятушка гасцей. Я так мяркую, што ў перапынку спадзяюся на тое, што ўся мэбля ў распранальнай гасцявой засталася цэлая. 5-0. Разгром. Просто суцэльны разгром. Справа нават не ў гэтых лічбах на табло, хаця яны самі па сабе красамоўныя, а ў гульні каманды Владимира Ігнаціка. Пры ўсіх акалічнасцях, пры ўсіх нюансах, у асноўным звязаных якраз з тым, што ёсць пэўнае, не 100%, так бы мовіць, вылучэнне складу. Не ў гэтым справа. Просто правал з недонастроем. Псіхалогія чыстая, на мой погляд, на 70% з гэтым все звязана. Хаця у апошніх матчах, калі браць вынікі, які ёсць, абарона явно не наймацнейшая лінія у сініх. Узгадываю, што ў папярэднім туры дынамаўцы прайгралі дома Хайвітэну. Мы разумеем, у якой сіле адзін з лідараў энергетыкі. Ёсць энергетыкі, каманда вельмі выніковая, але прайгралі 1-7. І зараз прайграюць 0-5. Дзве сустрэчы запар рэгулярнага сезону. Зараз, гэта ўвогуле проста, нават не сустрэча, а 3 таймы. Гэты спецыяліст, чаго толькі не бачыў на сваім веку, тым не менш, канечне, у Владимира Иосифовича можна зразумець і яму паспачуваць. Ну, убачым. Памятаеце, мы казалі ўжо напрыканцы першага тайму пра тое, што Ахова Дынамо можа адрыгаваць. Гэты перапынак быў вельмі дарэчы для гасцей. Можа, гэта не адзначае, што абавязкова так і будзе. Але убачым. Сустрэча двух капітанаў у цэнтры пляцоўцы, бліжэй да цэнтральнай лініі на палове пляцоўкі гасцей. Гэта Павел Кніга і Іраклій Маградзе. І я так мяркую, што маю рацыю яшчэ раз вас азнаёміць са складамі камандаў. Артём Петухоў абараняе вароты БЧ. Тут змены у нас не адбылося. Другі нумар па-ранейшаму ў справе. Павел Кніга, зразумела, у нас нумар 4. Ён у нас аўтар дубля. Таксама, як і, дарэчы, Максім Юдакімаў, нумар 8. І Івановскі забіў яшчэ адзін мяч, нумар 14. 11 Роман Мокін. Гэта першы квартэт, гэта асноўная чацвёрка гаспадароў. І па факце яна пакуль увесь гэты вынікі зрабіла. 41 Михаил Зрубович, 81 Ягор Чыпуліс, гэта запасныя галкіперы чыгуначнікаў. 6 Філіп Крукаў, 7 Кірыл Асіновскі, 21 Максим Конаў, 23 Уладзіслав Шыла, 25 Станіслав Кудрыцкі, 28 Сергей Астартах і 88 Максим Нечаев. Госці. Узгадаю, камянінчага выдаленне было, калі хто забыўся. Віктор Зубрыцкі за фол апошняй надзеі быў выдалены з пляцоўкі. Прамая чырвоная картка, плюс да таго. І ў наступным матчы, па зразумелай прычыне, ён не здолее камандзе дапамагчы. Правда, трэба адзначыць, што Кірыл Пісарук, які яго і замясціў, 99 нумар, не горш за Віктора гуляе. Па меншай меры не выдаляецца. Нумар 5 Крыл Банькоў. Гэта ўсё. Вось у нас першы жоўты картка, дарэчы. Віталя Фанаськаў з папярэджаннем. Нумар 17, так, гэта таксама гулец асноўнага квартэту. У Іраклія Маградзе, мы пра гэта толькі што узгадывалі, капітана 7 нумар Кірыл Банькоў 5 і Вадзім Міхалевіч 20. Першы фол у Дынамо. 5 фолаў было у дынамаўцаў. Калі я не памыляюся, у першым тайме ніводнага фола не было ў гаспадароў. І нічога не мяняецца. Ось хвіліна 20 секунд, 21 секунда. Хай будзе так. Прыйшла пасля аднаўлення сустрэчы. Карціна ўсё тая ж. Тым жа чыгуначным маслам. Што, кніга дзяжурыць. Заўважце, дзе 4 нумар знаходзіцца, і гэта заўсёды небяспечна. Хаця падаецца, так, вугал востры, усялякае астатняе, гэта не заўсёды бывае праблемай для Павла. Прамы удар па варотах, і вось якраз, да? Так мы заўважаем, як Кніга кінуўся туды на бліжні вугал. Вось гэта футбол у выкананні капітана БЧ. Для вопытнага заўзятара гэта навіной не з'яўляецца. Як і тое, што Артём Петухоў часцяком падключаецца да розыгрышу. Як, прынамсі, гэта адбываецца і зараз. А
Натуральна Александр Савинцев может дозволить своей команде гулять таким чином. А у нас голевая передача. Классная комбинация в выконании белоблакитных. Книга прямая, не то что прямая відшавання, так, и Максим Евдокимов замкнул эту передачу. Хет-трик, до речі, Евдокимова. Он забивает третий мяч, відповідно, 6-0. У книги, відповідно, голевая передача. Весь квартет отгулял як след. Тому не диво, что хлопцы ось такой сябровской компании отсвяткували гэты поспех. Ну что, зміненняў ніяких. Быццам і не было перапынку, быццам і не было размоў. Я упэўнены такога шуллівага спішу у Владимира Игнатька. Пакуль мае спадзяванні, словы падтрымкі по адрасе гостей, так словамі і застаюцца. Нічога не мяняецца. Вось гэтая нават камбінацыя, якую мы зараз з вами убачылі, ну, нібы ножніцамі просто ўзялі, да і разрэзалі ўсю абарону Дынамо кароткімі перадачамі. Вольныя, не под прессингом, что Книга, что Евдокимов. Все в один дотик, спокойно бьют в поворотах с близкой отлеглости. Які тут словы обвинувачивания, можно сказать, по адресе Кирилла Писарука? Да ніяких. Ну, а Евдокимов молодчина. Кроме іншого, треба ж гэтымі моментами ще й користатися. Пам'ятаєте, як Книга свої епізоди упустив, як упустив і Іраклій Маградзе, наприклад, у складі Динамо. А ось у Максима тут КПД вельми високий погонь. У гэтай сустрэчы, узгадаю, знову ж таки, мне падаецца, я не помиляюсь, коли скажу, что усе удары Максима идут у створ ворот. Тому не диво, что он хет-трик оформил. Памятаете, мы про это казали, что у першым тайме это цалкам верагодна, ну и вынік у нас атрымліваецца на пачатку другого тайма. Евдокимов таким чином зрабіў 6-0. У Павла 2 галы. Зараз мы яго павіншавалі з асістам. Першаму другой палове сустрэчы яшчэ Івановскі. Сам адзначыўся голам. Ну а гэта ўжо другий квартет, другая четверка Максима Конова. Ну, конечно, склад у БЧ один з найлепшых в нашем чемпионате, пытанняў няма. Але калі хто не ведае, як раней гулялі каманды, як увогуле складваўся сезон для таго ж Дынамо, не можа сабе нават і прадставіць, што па сутнасці ахова Дынамо распачала увогуле. Што тут уже казаць, там распачала? Нават у выніку разгрому, а гэта цалкам верагодна, зараз уже 6-0, і у Петухова па-ранейшаму няма аніякіх праблем. Сёння у нас дзень рабочий, а у Артёма не зусім. Ну дык вось, атрымліваецца, што абысці ў табліцы ўсё роўна не атрымаецца сённяшніх сапернікаў. Сегодня у нас разгром коллектива, які уходять у першу четверку, по сутності. Ось такий розклад. Нечаев. Поспробовал просунуться праз левый край. При всем при тым, при всей эмоциональности гэтага супрацьстаяння я скажу, что ну вось такой шырай грубости няма. То эпизод с выдалением, ну там просто непоразумение некое, бязглуздзіца у обороне Динамо. Вымушаны быў Зубрыцкі выходзіць там наперад, побач быў абаронца, абодва разгубіліся, у выніку фол у галкіпера, выдаленнем і, дарэчы, акрамя іншага, вось гэту гульню ў большасці сваёй перавагай у колькасным складзе і рэалізавалі гаспадары. Кніга тады забіў трэці мяч і першы свой асабіста. Акрамя таго, што у нас так знікае інтрыга з пункту гледжання вызначэння пераможцы гэтай сустрэчы, адказу на пытанне. Ну, калі нейкі такі камбэк адбудзецца у Дынамо, гэта будзе проста гістарычны зыход. Ну, па гульні не бачна ніяк, што тое можа адбыцца. Ну, дык вось, у нас локальная интрига еще якая. Сочим за выступлением Павла. Павел один з... Книга я маю на увазе, конечно. Павел один з найлепших страйкеров сезону. На дадзены момент у книги. Зараз уже 19 голов. 19 мячов. И до 20 чакаем. Ёсць яшчэ варыянт.
Найлепшы бомбардзір, згадаю, яшчэ адзін гамельчанін, але з БРЗ мы маем на увазе Дміцера Шымановскага. Руслан Гаркун, дарэчы, 13 меншаў мае. Ну і не дзіва, што ён таксама стараўся гульню выправіць, пэўным часам быў у ролі лідара, але ў яго справа не пайшла. У больш ступені, напэўна, тут трэба адзначыць па актыўнасці ля чужых варот Бабіча. Адбіваюцца пакуль футбалісты БЧ. А хто яго ведае? Вось, канешне, час зараз заходзіць імкліва ад гасцей. Ім патрэбна толькі адзін мяч забіць, каб усё наладзіць. Хто яго ведае? Але час. Я разумею, што па такой сустрэчы 6 мячоў проста адквітаць, ну, неверагодна, цалкам немагчыма. Бываюць вось такія матчы, калі каментатар проста вымушаны падобнае засведчыць, цалкам разумеючы, што гэтыя словы проста забіваюць інтрыгу, якую заўгодна. З іншага боку, мы шмат па зразумелых прычынах кажам пра правальную гульню Дынама, але давайте пахвалім і БЧ. Трэба ж было сваімі эпізодамі карыстацца. Па-першае, па-другое, вось, напрыклад, як зараз у Петухова, у яго свая задача адгуляць на 0. Ну і наладзіць, зразумела, розніцу забітых і прапушчаных мячоў. Маградзе. Іраклі пасуе на правы бок. Удар па воротах у выкананні Вадзіма Міхалевіча. Аут. З рознымі кандыцыямі, як ні круці, падыходзіць да матчу плэй-офф каманды, і мы відавочна бачым тых, хто не збіраецца з гэтай сваёй кандыцкі функцыянальны стан даводзіць да крызіснага варыянту. Но у кагосьці, ну, магчыма, вось падводзіць такім чынам, каб пастарацца па сетцы плэй-офф прабіцца надалей. Як мага надалей. Вітэн першы, узгадаю, 46 ачкоў, сталіца мае столькі ж, але пакуль уступае энергетыкам. Прычым відавочна, гэта найлепшы калектыў, асабліва Вітэн мы адзначаем, і толькі 36 мячоў прапусцілі, 89 забілі. Сталіца прапускае нямала, але мы айцішнікаў ведаем як калектыў, які можа здабыць максімум літаральна з мінімума. І 80-50 у нас прыгожыя лічбы у айцішнікаў. І пры тым 15 перамог, 1 нічыйны вынік, 4 паражэнні. Дакладна такая статыстыка, як і у Вітэна, у аршанца. У ВРЗ 43 балы, зусім блізка. Ну, пра Ахову Дынама я ўжо ўзгадваў. Мінск тут паміж БЧ і Аховай Дынама. Але гэты разгром, ну, псіхалагічна вельмі моцны удар па камандзе Ігнаціка. Факт. Ну, ведаем, магчыма, гэта стане такой крыніцай матывацыі на наступныя матчы. Мы можам толькі меркаваць. А пакуль увогуле гэта у нас выходзіць заяўка на самую упэўненую буйную перамогу у БЧ. Па-рознаму складваліся ўзаемаадносіны паміж гэтымі калектывамі. Бывала, што БЧ выйграў, напрыклад, 5-2, а бывала, што 4-0, як, напрыклад, у сезоне 20-21 гадоў, але як зараз, з такой упэўненасцю, разгром 6-0. Матчы звычайна бывалі выніковымі. Напрыклад, у мінулым сезоне, у кастрычніку 23-го года, Ахова Дынама на сваёй пляцоўцы абыграл гамельчан з лікам 7-6. На гэтай пляцоўцы у спорткомплексе «Локомотив» не ўздолелі чыгуначнікі ўзяць рэванш, прайгралі 3-5. Што датычыцца сустрэчы першага круга паміж гэтымі калектывамі, нічыя 2-2. Ну, или, так казаць па праўдзе, мала хто меркаваўся 7-0. Магчыма, і гэты варыянт не атрымаць, па меншай меры не зараз. Пісарук спачатку перашкодзіў капітану, ну а потым ужо Станіслав Кудрыцкі, які ўпершыню з'явіўся на пляцоўцы, таксама перайграць Кірыла не здолеў. Ну, не толькі яго, але і рамку варот.
чисто теоретично БЧ по таким футболе может довести уволі лік до непристойного. Мы разумеем, разменять уже другие десятых голов. Это цалкам верагодна по сутнасці. Вось наперадзе амаль 13 хвілін яшчэ. І у другім тайме, на жаль, я скажу напрамкі, сапраўды, на жаль, дынамаўцы не здолелі ситуацию выправить. По меньшей мере пакуль. Ну, под мои слова зауважьте, ну что такое? Ну что? Ну, это просто привезли сами себе. Но я не памятаю за апошние годы, не то, что в этом сезоне такой гульни Динамо. Просто жах. Ну, а Павла Кнігу віншуем. Было цікаво, калі б ён промахнуўся з гэтай пазіцыі, але я так мяркую, што я і сам згуляў бы менавіта такім чынам у гэтай сітуацыі. Перадача класная, Івановскі засталося просто завесці мяч у вароты. Ну і у нас ідзе вось такое соцспаборніцтва паміж Максімам Еўдакімавым і Паўлам Кнігай. І то і іншы у нас хет-трыкам. Зараз лік ужо 7-0. І у Павла гэта 20-й гол у сезоне. Так што вось сочым і за гэтай інтрыгі таксама. Тут ужо і Шымановскі пачынае хвалявацца за свой першы радок. Дарэчы, наконт галявых перадач сённяшняй у Кнігі нямала. Івановскі ён забіў, і галявая перадача. Мы зараз вядзем статыстыку другога тайму, таксама прысутнічае. Найлепшы асістэнт, яшчэ адзін каменчанін, Владислав Сялюк. Ну што, а зараз варыянт, хаця гола прэстыжу, не болей за той, Вадзіма Міхалевіча, а ён не такі часта біў па варотах. Ну і ввогуле не так ужо і шмат удараў па варотах. Петухова. 7-0. Непрадказальнае развіццё падзей. Казаў пра тое, што у БЧ неблагія шансы на перамогу, але тое, што будзе вось так. Ну, я 100% кажу, што наўрад ці хто меркаваў. Ну, прайгралі ВТН 1. 7, так? Але ВТН, БЧ, пры ўсёй павазе да чыгуначнікаў, тут і зараз, ну, розныя варыянты, розныя справы, шмат акалічніцаў, шмат умоў. Усё мы гэта цудоўна разумеем. Тым ліку гэта датычыцца, напрыклад, і таго ж складу, пра што звярталі ўвагу неаднаразова. Тым не менш, хто можа сказаць, што адсутнасць Абрамчука, Філіпчыка гэта прычына падобнага? Канешне, не. 100% не. Павел Кніга, дарэчы, у свае часы гуляў за Дынамо і, дарэчы, і забіваў нават у вароты чыгуначнікаў. Александр няхай, дарэчы, рабіў тое ж самае. Ну, рэкорды такога яшчэ раней не было. Новая старонка пішацца. Змрочная, чорная фарбоўкі для Дынама, і ўсё наадварот, зразумела, для гаспадароў. Ну, а вяртаючыся да сістэмы гол плюс па, зразумела, што з такімі навыкамі, з такімі паказчыкамі дапаможцы у Владислава Сялюка тая ж пазіцыя і па сістэме гол плюс пас, правда, вельмі блізка. Зноў ж такі, зразумела, чаму. Найлепшы страйкер Дзіміцер Шымановскі. 31 бал супраць 30. У Кнігі, дарэчы, зараз таксама зусім блізкая пазіцыя. Так што там далёка яшчэ не ўсё ясна. 27 балаў. Дарэчы, наконт асістаў, ось у Сялюка тут адрыў сур'ёзны. Дзяніс Семянюк, Дзём Козел. Владислав Шыла біў з блізкай адлегласці. Ну, яму дазваляе больш час праводзіць на пляцоўцы ў другім тайме. Саміцаў, зразумела. Тут у каманды гульня ідзе. Ну, а дынамаўцы, казаць па праўдзе, вось проста па ўражанні дагульваюць гэтую сустрэчу. І на шчасце для іх зноў штанга не дазваляе, значыцца, гаспадарам. І зноў ужо другім разам запар Владислав шукае свайго галявога шчасця наперадзе. На вось дык вынік. І у нас крыху болей за 10 хвілін да сканчэння
збіяння дынамаўцаў зноў ніяк не ідзе. Гульня, Улад Воронін мяч трымаў, яго прэсінгавалі, у выніку аут, і аут якраз пры ўсім пры тым яшчэ і не на карысць гасцей. Выйграе БЧ, але ў большай ступені прайграе Дынама. Ну, я мяркую, што вы разумееце сэнс гэтых словаў. Калі дынамаўцы гулялі так, як яны ўмеюць гэтае рабіць, як мы ўжо і пераконаліся ў падобных выніках яшчэ, большай частцы сезону, па сутнасці, у першай палове, ну, той же матч, напрыклад, з БЧ дома, 2-2, канкурентная гульня, усялякая стадня. Мы нездарма заўважалі, што гэты матч у падобным сэнсе даволі блізкі. Пры ўсім пры тым, што зрабіў я стаўку на перамогу гаспадароў, але не ачунялі. Ад жудаснага старту футболісты Ігнацька відавочна самі сабе па сутнасці прывязлі нават не 2, а 3 галы. Вось выдаленне плюс да ўсяго Зубрыцкага нездарма я адзначаў, што гэты эпізод мае крытычна важнае значэнне. Ён стаў сімвалічным для матчу. І справа адна не ў тым, што Зубрыцкага потым ужо замяніў Пісарук. Кірыл гуляе, як па сутнасці дазваляе яму сапернікі ўласнай лініі абароны. А вось тое, што не паспелі выправіць гульню, не ўдаецца ніяк мяч узяць пад кантроль. Ну і плюс да таго, канешне, у абароне 100% правал. Гэта все на відавок. Ну, лічбы самі па сабе найбольш красамоўны аргумент у падмацаванні маіх словаў. Ну і пра тое, што ось мы таксама пра гэта і казалі. 77-й нумар Дынамо, як і ў першым тайме, Даніл Бабіч найбольшую колькасць удараў наносіць па воротах. І яшчэ адна спроба яго на выкананне, паклаў корпус, правильно, даволі прыгожа все зрабіў, і вы заўважылі, што Ягор Чепуліс замяніў Петухова. Ну, а калі хто не заўважыў, зараз я гэты факты агучыў, і 81-й нумар у справе. Ну, тут ужо Савінцаў, як у таварыскай сустрэчы, дазваляе спакойна і адпачытках у Артёму, ну і, адпаведна, ўжо даць магчымасць адчуць тонус гульні. Вопытным галкіперам, насамрэч, гэта гульцы з імёнамі Міхаіл Зрубовіч, Ягор Чепуліс. Ну, а гэта ўжо расслабленасць гаспадарчая, давядзецца яшчэ і выпраўляць сітуацыю. Ну, наступіў на нагу Даніл Бабіч, магчыма, жоўтая картка будзе. Ну, у любым выпадку гэта фол. Другое парушэнне правілаў для белаблакітных. Ну, ці інакш кажучы, зараз у нас, як я неаднаразова казаў, сіне-белых. Бо белаблакітныя у нас у гэтым матчы якраз чыгуначнікі. Дарэчы, ну, мы ведаем пра тое, што абедзве гомельскія слаўныя дружыны па міні-футболе маюць дачыненне да нашай не меней слаўнай беларускай чыгункі тым ці іншым бокам. Тым не менш, ось для, напрыклад, структуры БЧ важна было заўсёды, мы, ну, па зразумелых прычынах і гульцоў ВРЗ, прадстаўнікоў гэтага калектыва называлі чыгуначнікамі. Менавіта яны чыгуначнікі, а ВРЗ вагонабудаўнікі, хаця самі ВРЗ. На ремонтники. Ну, и мы уже якийсь сезон стараемся гэтаму правилу следовать. Ну, а у нас тем часом 8-й гол. Не, пакуль. По меньшей мере, пакуль. Филипп Круков. Дарэчы, таксама у першым тайме мы яго у справе не бачылі. Хутка вайшоў у гульню. У нас гэтага сезону тут непасрэдна на пляцоўцы у зале спорткомплекса Локомотив на матчах па міні-футболе на вялікім табло, плюс склад камандаў прадстаўлены і тых і іншых. Ну, не тое, што такое. Но увядзенне, тым не менш, варыянт болей спрыяльны, болей комфортны для гледачоў. Страта мяча, прычым мяч не пайшоў за межы пляцоўкі, контратака чыгуначнікаў, мяч не дайшоў да Ноўскага, і адказ уже ў дынамаўцаў, і, здаецца, ужо амаль практычна абыграў сапернікі Кірыл Банькоў. Тым не менш,
Чупуліс все ж таки дотягнувся до м'яча і поспів його забрати у руки до того, як лівий вже був готовий п'ятий номер Динамо накерувати м'яч у вольні ворота. Микита Камовська з'явився у складі Динамо. Я так бачу, що і Владимир Ігнатік пішов не то, що на експерименти, але дозволяє погуляти іншим. Розуміючи, що гульня вже зроблена. І зауважте, ось, ну просто на ковалки розбирають чыгуночники. Мені просто так, тут уже шкода Писарука. Ну, все, самі бачите, що я тут буду, я ще черговим разом казати. Так. Ту саму соль сипати на гостей. А у чыгуночників, зрозуміло, клас відомий команди і футболіста Олександра Савінцева. Вони просто роблять свою справу в такій ситуації. Кудрицький на левый край. Конечно, передача, конечно, вольный, конечно, гол. Филипп Круков все ж таки не заходит с пляцовки без взятия ворот. 8-0. 8-0. И у нас выходит так, что криховление за 7 хвилин до скончания. Так что приятно, например, убачить 10-0. Крюков, номер 6. Віншуємо Філіпа. Круков. Філіп Круков забив свій перший гол. Молодий, 20-годовий хлопець. Сьомий матч тільки проводить його на перший сезон у еліті з першим голом. Ще одна спроба. Літвіні, ну, у кожний третій, у нас у другому таймі, з голами вертаються на свою полову пляцовки, на ворота, накеровуються відпочивати футболісти БЧ. Ну что, рекорд. Новая сторонка, як Пригит уже казав, Суманосіном поміж БЧ і Аховий Динамо на наших очах у прямому ефірі телеканала 8-0. Ще раз гэта падкрэслю, раней падобнага не было. Яшчэ один фол, бяспрэчнае парушэнне правілаў, конечно, стандарт. На пляцоўцы яшчэ одна знакавая фігура у складзе БЧ Максим Конаў. Не здзіўлюся, калі з гэтага пункту ён можа і нанесці прамы удар па воротах. Воронин побач з Пісуруком. Зараз уже размеркаваліся на пазіцыях. Перадача, мяч просто не вельмі зручна адскочыў ад партнёра, тым не менш зноў на Конова. Ну і той, каб захаваць мяч пад кантролем, падключае Сергея Стертаха. Ну, пробить по воротах не атрымалася, по меньшей мере, хотя и мяч не стратили. Бабич кидаецца наперад. Зараз можно только футболистам Динамо поспочувать. Сами, конечно, не виноваты, но ничего не ладится у них у гульни. У обороны просто провал, суцельный провал. Катастрофа, по сути. Тем не менш, ну, треба матч дагулювати. І тут так само певна мужність повинна бути. Ну, редкий випадок. Тут Конов уже не правий. Перший фол. Гэта у другім тайме докладно. Ну і увогуле у матче у нас выходит так, что крыху более чем за 6 хвилин до конца. По факту у нас отрымливается 33-й хвилин, 34-й хвилин. Першее порушение правил БЧ. Так что тут на контрасте, як гэта звычайна бывае у футболе, у спорте, у жыцці. У адных досканалая гульня. Одна из найлепшых у сезоне, ну а у іншых цалкам наадварот. прайшло пасля аднаўлення гэтай сустрэчы. Тут мы не сумняваемся, ўжо віншуем БЧ з поспехам, віншуем з набором максимума очков, а вось у Аховы Динамо тут кризис жанру однозначный. Факт. Ну, команда яшчэ ў першай чацвёрцы, зразумела, што з таким рубежом, з такой мяжою болей за 40 очков, 41 балл застанецца у команды Ігнатіка. Ну, по регулярцы все з большага больш. Але вынікі у нас выходзіць так, што на дадзены момант, так,
амаль за 6 хвілін да сканчэння гэтай сустрэчы. Дынамаўцы два матчы запар прайграюць з агульным лікам 1-15. Ну, хіба гэта паказчыкі? А 9? 9. Ну, дык вось зараз уже прайграюць 1-16, уже 9-0. Хіба гэта паказчыкі калектыва, які ўваходзяць у першую чацвёрку? Так. Ёсць такая рубрика без каментараў. Ну, адзначым, зразумела, і гол і Уладзіслава Шыла. 9-0. І тайм-аут. І, канешне, зараз паўстае ў поўны рост галоўнае пытанне інтрыгі гэтага матчу, а ці будзе 10-й мяч у варотах Кірыла Пісарука. Ну, часу яшчэ багата, насамрэч, па такім футболе скарыстацца чарговай дзіркай у абароне. Ну і увогуле, што тут ужо казаць, Ігнацік махнуў рукой, відавочна ўжо спакойна, бывае усяляка, так бы мовіць, правёў гэтую лятучку, тым больш, што тайм-аут узяў Савінцаў і выводзіць на поле у нас у гэтай сітуацыі так званага варатара Ганяў. У гэтай футболцы у нас зараз Вадзім Міхалевіч. Вольныя вароты. Ну, каб не было гэтага жудаснага нуля, гэтых ганебных лічбаў дасягнуць хаця б аднаго такого самого голу, гэта на 100% адпавядае зместу фразы «прэстыжу». Калі можна так казаць ужо пра прэстыж у гэтым становішчы. Тым не менш, і Ягор Шыпулец, ён увогуле здорава ўвайшоў у гульню, нібыта ад пачатку, у тонусе. Яго таксама лёгка зразумець, каманда зараз на вяршыні, цудоўны настрой. Прычым, вы ведаеце, такое ўражанне, што сама па сабе гэтая буйная перамога, она менавіта такой і будзе, у чыгуначнікаў нейкім такім рабочым спакойным стылі. І, ну, суадносна невялічкая частка аўдыторыі, якая наведала дадзены матч, таксама акадэмічна, нібы ім раздалі адпаведныя лісткі, дзе лібрэтта было напісана, яны загадзя дагачасна ведалі, што будзе адбывацца. Спакойна рэагуюць на тое, што мы зараз з вамі бачылі. Маградзе. І яшчэ адзін удар, і яшчэ адна спроба пробіць па воротах. Падацягваецца Шыпулец і такім чынам вяртаецца на зыходную пазіцыю Вадзім Міхалевіч. «47, 9-0. Нічога не маюць супраць ні барак, іншага слова не падбярэш у складзе гасцей, але, ну, з такога азарту, калі пажадаеце, нейкіх такіх пачуццяў заўзятара, гледача, аматара, у тым ліку, так, каментатар менавіта такім і з'яўляецца як чалавек. Ну, дык вось 10-й гол. Чаму не? Зрэшты, такое ўражанне, што Вадзім Ігнацік, чым горш, тым лепей, ось якраз і кідае ў бой па-ранейшаму. Вадзіма Міхалевіча, вольныя вароты, ну, зразумела, калі страта мяча, да сваёй справы вяртаецца Кірыл Пісарук. Мне застаецца чарговым разам узгадаць, што Віктор Зубрыцкі быў выдалены у першым тайме, таму і 99-й нумар уступіў у справу. Што з камандай адбылося? Мабыць, тэмпература. Все ж таки
Люди бывают хворают. Не ведаю. І мені подається і во флеші так задавати такі питання опитному, авторитетному наставнику Владимиру Іосифовичу Ігнатьку я б, щиро кажучи, не став би. Лепей спитати у Олександра Савінцева. Як відчуває ён, як відчуває команда. І, як кажуть у столиці Таїланда, Бангкоку, вам бонус. Уже після флешу. 3:30, 9:0. Узгадаю, у нас сьогодні і автор хитриків, і Максим Євдокімов, і Павел Книга забивав Івановський. Владислав Шила забив свій 5-й м'яч у сезоні. Зробив 9:0. І Філіп Круков перший гол у своей карьере. А молодой хлопец, 20-годовый. Мы ему пожадаем только всего найлепшего. И Максима, это так само будет один из лидеров БЧ у наступные годы. Максим Евдокимов, Роман Мокин. Прими БЧ на пляцовці. Зрештою, так само пішли тут у нас і зміни. Ви так само це зауважили. Павел Книга у футболці воротара ганяли. Чепуліс покинув пляцовку. Так само дозволяють гуляти собі у убочці, завоювати право на стандартну. І показує Павел, що можна було підписувати і мені. А він знову ж таки займає свою позицію, звичайну позицію Герда Мюллера. Круков. Мокін. Роман знову робить передачу на 8-го номера. Євдокімов знову на Мокіна. І Чекав Михаил. Максим. Передачу від партнера. Євдокімов шмат зробив для того, щоб знищити всі Кочетковый надеи на некие такие больше-меньше сприяльные заходы этой встречи будет проигрывать. Можно по-разному. Михалевич. И вольные вороты. Вариант с переводом на правый край. Притримал покулі мяч Ивановский. Ну так литость выставятся до гостей футболисты БЧ. Прокидывая мяч Новский. Еще надалей. Передача на Книгу. Книга еще далей. Новский. Ну что вы там уже, хлопцы? 80-й гол. Гетки фестиваль щедрости. Давай ты забивай. Нет, давай я забью. Нет, давай ты. Это офіційний матч. Мне просто щиро шкода Ахову Динамо. 10-0. Ну хто мог міркувати перед початком зустрічі, що такий розгром, просто знищення Динамо четвертого колектива у нашому чемпіонаті. Ну і Новського тут давайте відзначимо. Новський забиває так само свого роду історичний м'яч. Ну, по-перше, для його це дубль. У його вуглю в цьому сенсі пригожій лічбі менавіта ён зробив лік 5-0. Потім уже, відповідно, зараз ми з вами бачили ті ж самі 10-0. І рекорд есть. У першиню супрацьстояння гет колективу ми з вами бачили, я не кажу там про огульну кількість голов, я вже узгадував, що були там і 7-6, але той, що у одні вороти 11-0. Гэта у нас атрымліваецца одна з найбольш буйных сур'ёзных перамог БЧ у гэтым чэмпіянаце і просто жудаснае паражэнне. Таксама рэкорд з адзнакай просто тлусты мінус Аховы Динамо. Забил Станислав Кудрицкий, номер 25. 11-0. Слава Кудрицкий. Ну что, есть еще варианты и 12-0 зробить, хотя и 11-0 более чем уражающие. Такие лічби, які, конечно, застанутся у памяти. У 25-го номера Чыгунышников. Это третий гол в сезоне. 16-й матч. 11-0.
Ну тут, як буває увогуле у спорті, так, у міні-футболі прыватнасць, Александр Савінцаў можа зараз закликаць сваіх падначаленых крыху стрымацца, каб яны не увесь свой ліміт галоў зараз не страцілі. Наперадзе яшчэ асноўныя падзеі. Наперадзе, я ўпэўнены, як можна уявіць сабе БЧ без удзелу ў матчах плэй-офф, адназначна болей за тое, нават з такім збіеннем футболисты «Динамо» все равно застаются все ж таки у списе лидеров. Але два матча запар проиграть за агульным ликом 1-18 это занадто. Могу только пожелать опытному, авторитетному наставнику Владимиру Осиповичу Игнатику, ну и зрешты, зразумела, и ягоным подопечным. Только можно успрынять тое, што адбылося. Ну, а ўсіх вас з іншага боку павіншаваць вось такім незвычайным матчам насамрэч. Такога яшчэ раней не было. Апошнія секунды гэтай сустрэчы сканчваюцца і 11-0. Дадаць няма. Няма чаго нават і каментатараў. Віншуем чыгуначнікаў з гэтай яскравай перамогай, якая з іншага боку стане бясспрэчнай крыніцай натхнення, радасці, калі пажадаеце у складаныя моманты, а без іх не абысціся у тым ліку і на сканчэнне рэгулярнага сезону. Знішчэнне. Іншага слова не падбярэш, просто знішчэнне соперника у выкананні команды Александра Савінца. І вы бачыце, як звыш спакойна, упэўнена, без асаблівых праяў радасці фіксуюць гэты гістарычны дасягнення, гэтую перамогу футболіста Александра Савінцева. Мы узгадаем, што Максим Евдокимов забіў